Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Актуальныя пытанні. Сутыкненні з хрысціянскім вопытам. Інтэрв'ю. Разважанні аб нашым штодзённым жыцці і служэнні Богу. Мір вам, паважаныя радыёслухачы. Добры дзень, сябры. У эфіры разам з вамі Сергей і Кацярына Брыжцель. І тэма, якую мы жадаем прапанаваць вам, закранае пытанне: у чым я ўпэўнены? Пытанне ўпэўненасці – пытанне шматграннае. Мы можам чуць, ці ўпэўнены ты ва ўласнай праўдзе? Ці ўпэўнены ты ў тым, у чым пераконваеш нас? Ці ўпэўнены ў супрацоўніках, сваяках, братах, сёстрах? Ці ёсць упэўненасць у вернасці мужа? Ці можаш давяраць жонцы? Мая ўпэўненасць – штука тонкая. Нітка яе трываласці залежыць ад сталасці чалавека, а яно, як вядома, кожнаму на ўласным досведзе пакідае жадаць лепшага. У чым жа я ўпэўнены? Толькі ў тым, што злучана з Богам. Вось чаму гэта пытанне накіроўвае мае думкі, надзеі і пачуцці да выратавальніка. Ён адзіны, нязменны, а значыцца, ягоным прыклад можа стаць для мяне добрай нагодай паразважаць пра якасці Бога. Пра іх мы пачуем з вуснаў апостала Паўла. У яго пасланні да рымлянаў у 15 раздзеле гучыць упэўненасць. На першы погляд здаецца, што апостал піша пра сваю упэўненасць у людзях. Аднак пры ўважлівым даследаванні гэтага месца усякі чытач зразумее гаворка пра Бога. Паслухайце, што ён пісаў вернікам. А Бог надзеі хай напоўніць вас усякай радасцю і мірам у веры, каб вы сілаю Духа Святога узбагаціліся надзеяю. І сам я пэўны за вас, браты мае, што і вы поўныя даброці, поўныя усякага ведання і можаце настаўляць адно аднаго. Сёння мы пагаворым пра 4 бакі упэўненасці апостала Паўла. Яны злучаныя з Богам, з яго незменнымі якасцямі, з яго намерамі. Яны ўслаўляюць яго магутнасць і дзіўную літасць у адносінах да чалавека. Уявіце сабе слухачоў апостала Паўла. Яго жаданне, каб сябры рымляне атрымалі з рук Бога ўсё самае лепшае і ні ў чым не мелі патрэбу. Ён жадае, каб яны мелі радасць, захоўвалі святло, былі поўныя сілы Духу Святога. Ён жадае, каб надзея рухала іх сэрца. Больш таго, апостал упэўнены, што яго веруючыя сябры поўныя дабра, спазнання і здольнасцяў навучаць адно аднаго. Ад каго усе гэтыя дабраславенні? Дзе крыніца, якая задаволіць запатрабаванні нават самага патрабавальнага верніка? Сапраўдныя дабраславенні ў Бога, крыніца ў Господа. Таму ён варты славы і падзякі сэрца. Пра гэта ўзвышае свой голас Павел. Пра гэта і мы паразважаем з вамі. Заставайцеся з намі на хвалях праграмы «Голас друга». Мы працягнем гутарку адразу пасля песні. Что есть великий Бог, только Он создать такое мог. Мир, людей, жизнь земли — это Его дела. Перед Ним в молитве я склонюсь и с благодарением помолюсь, ведь Его рука меня вела в мире зла. Перед Ним в молитве я склонюсь и с благодарением помолюсь, ведь Его рука меня вела в мире зла. Верю я,
что через все пройду, через испытания и беду, и меня ничто не вырвет из Господних рук. Я иду в небесный вечный дом и увижу все, что будет в нем. Это стоит всех земных разлук, стоит мук. Я иду в небесный вечный дом и увижу все, что будет в нем. Это стоит всех земных разлук, стоит мук. Нагадваю вам, сябры, тэкст, які мы чыталі з паслання да рымлянаў. А Бог надзеі хай напоўніць вас усякай радасцю і мірам у веры, каб вы сілаю Духа Святога узбагаціліся надзею. І сам я пэўны за вас, браты мае, што і вы поўныя даброці, поўныя усякага ведання і можаце настаўляць адно аднаго. Такім чынам, пытанне, якое мы жадаем прапанаваць для кожнага, гучыць наступным чынам. У чым я упэўнены? Мы абяцалі, што разгледзім 4 аспекты ўспэўненасці Паўла. І першая думка, апостол піша, што Бог, у якога ён верыць, якога прапаведуе, міласць якога ўзвышае, гэта Бог надзеі. Павел кажа, што ў Бога надзеі досыць надзеі для рымлянаў. Дзеяслоў «узбагаціліся», які выкарыстоўвае аўтар, кажа пра множанне надзеі, пра залішак яе. Мы з вами живем у свеце, дзе нават самыя лепшыя надзеі гінуць. Усё настолькі нестабільна, што слова «безнадзейнасць» становіцца ўсё больш папулярнейшым. Мы пытаем, дзе знайсці надзею, на што абаперціся, дзе той падмурак, які дапаможа майму будынку выстаяць? Адказ просты – Бог. Не думайце, што мы імкнемся ўсё спрасціць. Насупраць, мы накіроўваем вас, сябры, да важнай думкі. Бог сапраўды адказ на розныя пытанні нестабільнасці. Вось толькі, каб атрымаць адказ, трэба навучыцца задаваць пытанні. Уласныя, ад сэрца, жаданнем атрымаць любы адказ ад Бога. Неабходна зразумець, што Бог не адна з магчымасцяў палепшыць сваё жыццё. Гаворка пра тое, што ён адзіная магчымасць змяніцца. Цікава піша Павел, для яго Бог не толькі крыніца надзеі, па яго думцы Бог з'яўляецца Богам надзеі. Ён нараджае, стварае, умацоўвае, руйнуе, падтрымлівае надзею. У яго руках надзея знаходзіць выразныя абрысы. Яна непрывідная, насупраць рэальная. Давід казаў у адным з сваіх псальмаў: «Лепей спадзявацца на Господа, чым спадзявацца на чалавека. Лепей спадзявацца на Господа, чым спадзявацца на князёў». Павел у пасланні да рымлянаў у 5 раздзеле пісаў: «Надзея не ганьбуе, таму што ў веруючага чалавека ёсць шмат прычын спадзявацца». Апостал згадвае 3: вера, любоў і Дух Святы. Іншымі словамі, верай мы памерлі для грэху і ўваскрэслі для новага жыцця. І залогам новых адносін з'яўляецца нябесны падарунак сэрцу, Дух Святы. І менавіта ён пасяляе ў нашым жыцці дзіўную, вечную якасць, любоў. Відавочныя змены ў нашай свядомасці і сэрцы – заклад таго, што ўсе абяцанні Божыя няўхільныя. Яны і запраўляюць наш сардэчны сосуд да краёў надзеі, якая рухае наша жыццё да вечнасці. Другая ўпэўненасць апостола Паўла злучана з дабрынёй, якая напоўніла жыццё хрысціян з Рыма. Вы поўныя дабрыні. Мы разумеем, што з мірскога калодзежу немагчыма дастаць чыстую ваду дабра. Христос сказаў маладому чалавеку: «Ніхто не добры, як толькі адзін Бог». Упэўніўся ў гэтым слухач, і мы з вамі. Бог прапанаваў юнаку зрабіць дабро. «Пайдзі, усё, што маеш, прадай, раздай жабракам і ідзі за мной». Сапраўдная дабрыня бескарыслівая. Яна не чакае пахвалы ці прызнання. Гэта тое, што робіцца ад шчырага сэрца, з глыбіні сутнасці. Такімі якасцямі валодае толькі Бог. Христос усё пакінуў. Ён ад усяго адмовіўся,
каб зрабіць нас з вамі шчаслівымі. Ён дазваляе і нам напоўніцца ягонай дабрынёй. У ім Павел упэўнены. Таму другая думка – наш Бог – Бог дабрыні. Нядаўна я чуў гісторыю ад аднаго пастара, які распавядаў, што аднойчы атрымаў ліст. Пісаў няшчасны чалавек, які страціў усякую надзею. Яго гісторыя жудасная, ён забіў 4 жанчын. Пытанне было ў наступным: ці магу я разлічваць на Божае дараванне? Вы ведаеце, што адказаў гэты служыцель? Наступнае. Уявіце сабе 2 дарогі, адна роўная, а другая з ямамі, каменнем, хмызнякамі. Але калі пойдзе снег, і тая, і іншая будуць выглядаць аднолькава. Мы ўсе зграшылі і пазбаўленыя славы Божай. Ніхто ў вачах Бога не годны жыцця вечнага. Канешне, мы спрабуем падзяляць грахі, аднак у вачах Бога мы ўсе злачынцы. На што нам разлічваць? Толькі на праведнасць Хрыста, на Яго замяшчальную ахвяру. Гэта ісціна. Грэх праз злачынства Адама увайшоў у свет. Праведнасць праз паслухмянства Хрыста прыйшла ў свет. Таму пакаранне, дзякуючы Хрысту, можна замяніць дараваннем. Павел піша: «Раней валадарыў грэх, зараз запанавала мілата. Аднак наш лёс залежыць ад нашага выбару». Дабрыня Бога распаўсюджваецца на ўсю зямлю, на кантыненты, краіны, народы, сем'і, асобных людзей. Я даволі часта думаю пра тое, што шматлікае ў нашым жыцці адбываецца дзякуючы Божай дабрыні. Калі б усё дрэннае, што ёсць у нас, не стрымлівалася ад згубнага ўплыву на іншых, свет расклаўся б. Аднак жыццё працягваецца, нягледзячы на чалавечыя слабасці і недахопы. Таму што недалёка Бог дабрыні, і ў яго досыць любові да чалавецтва і чалавека. А далей Павел радуецца за сваіх рымскіх сяброў, якія поўныя ўсякага ведання. Калі Габрэй разважае пра мудрасць, ён мае на ўвазе не тэорыю ў галаве, а практыку жыцця, ужыванне таго, што чалавек пазнаў пра Бога. Веды пісання ці лепшых прынцыпаў жыцця толькі адзін Бог. Ёсць іншы, галоўны, тое, што мы ведаем Бога. Трэцяя ўпэўненасць апостала Паўла – мы верым у Бога ведання. Даволі часта ў пісанні мы сустракаем важнасць разумнага служэння. Павел вучыць рымлянаў абнаўляць свой розум чысцінёй і сілай святога пісання. Аднак да розуму трэба дадаваць сэрца. Уявіце сабе вакзал, рэйкі. Вы глядзіце на іх і разумееце, яны і ёсць чыгунка. Іх кладуць адна паралельна другой на аднолькавай адлегласці. Дзякуючы гэтаму і ідзе цягнік. Давайце адну рэйку мы назавем розум, а другую сэрца. Яны ніколі не сыходзяцца, але іх можна злучыць разам верай, каб цягнік нашага жыцця рухаўся ў вечнасць. Менавіта дзякуючы веры Бог дазваляе нам спазнаваць сябе. Ён падлучае наш розум і сэрца да сваёй крыніцы бесперабойнага сілкавання, слову. Ён адкрываецца нам ва ўсёй велічы і прыгажосці. Дзякуючы жывым адносінам напаўняе наш розум і сэрца ведамі пра сябе. У гэтых адносінах спасцігаецца мудрасць. Мы пачынаем глядзець на жыццё з пункту гледжання выканання волі Божай. Вучымся жыць прынцыпамі Царства Нябеснага, імкнемся спазнаваць Бога, каб быць падобнымі на Яго. Чацвёртая радасць Паўла ў тым, што рымляне здольныя вучыць адно аднаго. Яны прыносяць у жыццё братоў і сясцёр досвед сваіх адносін з Богам. Яны гатовыя перадаць іншым каштоўныя ўрокі, якія самі атрымалі ад Бога. Такія словы Павел засноўвае на яшчэ адной упэўненасці. А менавіта, ён верыць у Бога навучання. І гэта цудоўна. Жыццё без навучання – гэта нібы школа без настаўнікаў, урокі без хатняга задання, прадметы без іспытаў, дзеці без увагі бацькоў. Якімі б разумнымі мы не здаваліся, усяго ведаць немагчыма. Мы шукаем парад, выслухоўваем прапановы, думаем, мы выкарыстоўваем чужы досвед, каб ужыць яго ва ўласным жыцці.
і гэта вельмі карысна. Нездарма кажуць, адна галава добра, а дзве лепш, і біблейская думка. Пры мностве дараднікаў прадпрыемства адбудзецца. Мы з вамі, сябры, карыстаемся досведам дзесяцігоддзяў для рашэння дробных праблем. Як наконт ведаў творцы неба і зямлі? Як наконт вышэйшага розуму, які прыдумаў цудоўныя законы для сусвету? Як наконт вечнай мудрасці, якая кіруе стварэннем? Бог сёння з задавальненнем падзеліцца лепшым з намі. Якаў піша: «Калі ў цябе бракуе мудрасці, прасі ў Бога, ён дасць проста і без папрокаў». Вядома, ніколі навучанне не было простай справай. Змяняцца складана, прызнаць свае памылкі не заўсёды лёгка. Пачаць змены, адмовіцца ад таго, да чаго прыкіпеў сэрцам, гэта ўнутраны канфлікт інтарэсаў. Ці варта казаць пра тое, што д'ябал ніколі не адмовіцца ад права панаваць у нашым розуме, сэрцы, жыцці. Вось чаму іншы раз навучанні Бога балючыя. Роўна як цяжка для нас імгненне, калі мы выхоўваем дзяцей. Мы кажам, просім, молім, навучаем. Іншы раз выкарыстоўваем сваю бацькоўскую ці матчыну ўладу. Чаго мы шукаем? Першым чынам выгоды. І рамень становіцца лекамі і тэрапіяй ад унутраных хвароб. На ўспамін прыходзіць Маісей. Ён раіў народу: «І памятай увесь шлях, якім вёў цябе Гасподзь Бог твой па пустыні, вось ужо 40 гадоў, каб упакорыць цябе, каб выпрабаваць цябе і даведацца, што ў сэрцы тваім, ці будзеш шанаваць запаведзі ягоныя, а ці не. А ён упакорваў цябе, таміў цябе голадам і карміў цябе маннаю, якое не ведаў ты, не ведалі бацькі твае. Каб паказаць табе, што не адным хлебам жыве чалавек, а ўсякім словам, якое сыходзіць з вуснаў Господа, жыве чалавек. Вопратка твая не зношвалася на табе, і нага твая не пухла, вось ужо 40 гадоў. І ведай у сэрцы тваім, што Гасподзь Бог твой вучыць цябе, як чалавек вучыць сына свайго». Нельга дзіцяці заўсёды атрымліваць ад бацькоў толькі таго, што ён жадае. Ён павінен атрымліваць толькі тое, што служыць яго развіццю і прыносіць яму карысць. Бог шукае нашага сэрца. Ён дапускае ў нашым жыцці цяжкасці, каб потым пажаць радасць. І мы ўпэўненыя, што знаходзімся ў надзейных руках. Такім чынам, 4 упэўненасці Паўла. Наш Бог – Бог надзеі, Бог дабрыні, Бог ведання, Бог навучання. Веданне гэтага нараджаюць 4 навучання, якія былі блізкія рымлянам, спадзяемся, што апынуцца карыснымі і для нас. Разважанні пра Бога павінныя ўплываць на маё жыццё, а менавіта разважанні пра Бога надзеі закранаюць маю веру. Павел піша пра Аўраама. Ён звыш надзеі паверыў з надзеі, пра што зрабіўся бацькам многіх народаў, згодна са сказаным: «Такое шматлікае будзе семя тваё». І не знямогшы ў веры, ён не думаў, што цела ягонае, амаль 100гадовага, ужо змярцвела, і нутро басарынае ў змярцвенні. Не пахіснуўся ў абяцанні Божым недавярствам, а застаўся цвёрды ў веры, узнёсшы славу Богу. Гэты старазапаветны муж паверыў Богу з надзеяй, не саслабеў у веры, не дазволіў розуму разбурыць веру, застаўся цвёрдым у веры, таму што памятаў пра вернасць і сілу Бога. Пытанне: а якая вера у мяне? Разважанні пра Бога дабрыні закранаюць мой характар. У пасланні да Каласянаў мы чытаем: «Дык апраніцеся, як выбранцы Божыя, святыя і улюбёнцы, у міласэрнасць, даброць, мудрую пакору, лагоднасць, доўгую цярплівасць, паблажаючы адно аднаму і даруючы ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду, як Христос дараваў вам, так і вы. А найболей апраніцеся ў любоў, якая ёсць сукупнасць дасканаласці». Адзежа праведнасці з гардэроба Хрыста можа быць і ў маім шафе. Давайце задумаемся яшчэ раз пра тое, які добры Бог
у якога мы верым. Калі мы маем зносіны з ім, калі глядзім у яго бок, калі назіраем за яго справамі, ці змяняемся мы, ці ператвараемся ў яго вобраз, створаны за дасканалай любові. Вось і хочацца спытаць, які ў мяне характар. Разважанні пра Бога ведання закранаюць мае перакананні. Павел пісаў царкве ў горадзе Піліпы: «Бог сведка, што я люблю усіх вас любоўю Ісуса Хрыста. І малюся за тое, каб любоў ваша яшчэ больш узрастала ў спазнанні і ў усякім досведзе, каб, спазнаючы лепшае, вы былі чыстыя і неспатыкнёныя ў дзень Хрыста, поўныя пладоў праведнасці праз Ісуса Хрыста на славу і хвалу Божую». Апостол перакананы, што Христос – крыніца і прыклад любові. Без яе не абысціся ў жыцці, адносінах, уласным росце. Любоў да Бога і людзей можа стаць тым парасткам, які праб'ецца праз нашу старую эгаістычную прыроду. Любоў стане упрыгожваннем праведнасці, дапаможа захаваць белыя адзенні ў дзень другога прышэсця Хрыста, прынясе яму славу. Нельга не запытацца, а якія ў мяне перакананні? Ці кіруюся я ува ўсім любоўю? Разважанні пра Бога навучання закранаюць мае здольнасці. У другім пасланні да Тимофея мы чытаем: «Дык мацуйся, сыне мой, у мілаце Христом Ісусам, і што чуў ад мяне пры многіх сведках, тое накажы верным людзям, якія былі б здольныя іншых навучыць». Мы, як хрысціяне, далучаныя да бесперапыннага працэсу навучання. Христос сказаў сваім паслядоўнікам: «Ідзіце па ўсім свеце і вучыце таму, што даведаліся ад мяне». Бог жадае, каб нашы магчымасці і здольнасці пераследавалі яго вялікія мэты, а ён імкнецца дасягнуць дабравесцем няшчасных людзей. Можа быць, у вас паўстае пытанне: ці здолею я? Вера Кушнір калісьці пісала: «Бог шукае верных, а потым надзяляе іх здольнасцямі». Павел раіць перадаваць вучэнні верным людзям, а вернасць Богу і любоў да яго знойдуць магчымасці распаўсюдзіць біблейскае вучэнне. Вось і трэба запытаць сябе: а наколькі я выкарыстоўваю свае здольнасці, каб распавядаць іншым пра тое, чаму сам навучыўся? Няхай Бог надзеі дапаможа нам узрастаць у веры. Няхай Бог дабрыні фармуе ў нас набожны характар. Няхай Бог ведання змацоўвае нашы перакананні любоўю. Няхай Бог навучання выкарыстоўвае нашы здольнасці. І тады кожны з нас здолее сказаць: «Я ўпэўнены ў Боге, таму што ведаю і люблю Яго». Верность Твоя велика, о мой Боже, мудрость и милость Ты дивно явил. Ты неизменен от века, Ты тот же, полн сострадания и отчей любви. Верность великую, верность великую, утро за утром являет Господь. Все, что мне нужно для жизни, дает Он. Верность великая, Господь, Твоя. Мудростью вечной Твоей восхищаюсь, честно желаю Тебе я служить. Отче, молю, пред Тобой преклоняюсь. Боже, дай силы, чтоб верным мне быть. Верность великую, верность великую, утро за утром являет
грехов отпущение, дивную помощь в различных скорбях, стойкость в борьбе и надежду спасения вечно дарует нам верность Твоя. Верность великую, верность великую, утро за утром являет Господь. Все, что мне нужно для жизни, дает Он. Верность великая, Господь, Твоя. Верность великую, верность великую, утро за утром являет Господь. Все, что мне нужно для жизни, дает Он. Верность великая, Господь, Твоя. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами былі Сергей і Кацярына Брыштель. Мы чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь.